За 13 кіламетраў да Ваўкавыска на шашы Гродна-Брэст прытулілася прыгожая вёска Ізабелін. Яна мае багаты радавод. Упершыню ўспамінаецца ў літоўскай метрыцы ў 1499 годзе. Ранейшая назва Ізабеліна была Петуховічы, потым Петухова. Валодалі гэтай вёскай у мінулым многія знакамітыя асобы былога Вялікага княства Літоўскага. Перайменаваў у 18 стагоддзі Петухова на Ізабелін былыя ўладальнік Ян Флемінг у гонар сваёй дачкі Ізабелы Чартарыскай. Зараз тут захавалася многа архітэктурных і гістарычных помнікаў, з якімі мы з вамі пазнаёмімся. Зараз мы знаходзімся каля касцёла святых Пятра і Паўла. Гэты храм быў пабудаваны ў 1778 годзе на сродкі графа Грабоўскага, як кальвінісцкі збор. У 1941 годзе, у час нямецкай акупацыі, драўляны касцёл быў спалены, а ў 1942 годзе гэты будынак немцамі быў перададзены каталіцкай абшчыне. Зараз касцёл працуе, службу вядзе ксёндз Міхал. У 2006 годзе Міністэрствам культуры будынак касцёла прызнаны гісторыка-культурным помнікам Беларусі. У цэнтры вёскі стаіць старая мураваная царква, пабудаваная ў канцы 18 стагоддзя як касцёл. У час знаходжання беларускіх зямель пад царскай уладай у 1863 годзе перабудавана пад царкву. У канцы таго ж 1863 года царква была асвечана ў імя святога архангела Міхаіла. Да дня асвячэння ад царскай сям'і былі прысланы богаслужбовыя кнігі і поўнае свяшченніцкае аблачэнне. У 2013 годзе пачаўся вонкавы рамонт будынка. Ёсць у Ізабеліне яшчэ адзін культавы будынак – яўрэйская сінагога. На жаль, звестак аб тым, хто яе пабудаваў і дакладная дата будаўніцтва невядома. Верагодна, яна была пабудавана ў канцы 18 стагоддзя. У 20 стагоддзі становішча сінагогі рэзка пагоршылася. У 1984 годзе яна выкарыстоўвалася як кінатэатр, трохі пазней як бар і кандытарскі магазин, потым у якасці склада, а зараз навогул стаіць закінутая. Трагічны лёс Ізабеліна ў гады Вялікай Адчыннай вайны. Вёска была захоплена нямецкімі акупантамі ў першыя дні вайны. Пры абароне вёскі загінула 212 чырвонаармейцаў. У іх памяць пастаўлены абеліск, які быў рэканструяваны ў 1965 годзе. Ахвярамі фашысцкага тэрору сталі 19 мясцовых жыхароў. Вызваленне вёскі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў адбылося 13-14 ліпеня 1944 года. Пры вызваленні вёскі загінулі 253 байцы 5-й і 169-й стрэлковых дывізій. У іх гонар у цэнтры вёскі ў скверы пастаўлены помнік скульптура воіна. У разгроме ненавіснага ворага прымалі ўдзел 15 жыхароў вёскі. Гэтая мемарыяльная дошка ўстаноўлена ў гонар нашага земляка, лётчыка, героя Савецкага Саюза Мікалая Івановича Абрамчука, які нарадзіўся ў 1910 годзе ў вёсцы Раманаўка Ваўкавыскага раёна. За гады вайны Мікалай Іванович здзейсніў бой за 300 баявых вылетаў. Збіў асабіста 16 самалётаў ворага і 4 ў групавых баях. За баявыя заслугі ўзнагароджаны ардэнамі чырвонага сцяга, айчыннай вайны другой ступені, чырвонай зоркі 10 медалямі. 9 красавіка 1943 года Мікалай Іванович быў удастоены звання Героя Савецкага Саюза. Зусім нядаўна ў вёсцы каля Дома культуры паявіўся новы гістарычны помнік. Камень-помнік быў закладзены і ўрачыста адкрыты ў снежні 2009 года. Так 557-й інжынерны полк азначыў 60-годдзе свайго існавання. Менавіта ў вёсцы Ізабелін 16 верасня 1949 года пачаў фарміравацца 557-й аддзельны армейскі інжынерна-сапёрны батальён 28-й арміі беларускай ваеннай акругі. Батальён размяшчаўся на тэрыторыі вёскі да 1952 года. Затым ён быў перадыслацыраваны ў горад Ліду, зараз размяшчаецца ў Гродна. Пазнаць сваю вёску захацелі? Дык прыязджайце к нам хутчэй. Завецца вёскай Ізабелін. Чакаць мы будзем дарагіх гасцей. Молодость моя, Белоруссия, песни партизан, сосны да туман. Песни партизан,
моя.